Прывітанне! Вітаю ўсіх на канале Гарбата Санхедай. Заварыце сабе гарбатачку, каву, можа піва вы хочаце з лядоўні. Гэта ўжо паводле настрою глядзіце самі. Стварыце вакол сябе цудоўную утульненькую атмасферу, далучайцеся да нас. Сёння ў мяне, я вам скажу шчыра, эпізод крыху як у Адама Міцкевіча, не ў сэнсе геніяльным, а ў сэнсе вялікая імправізацыя. Чаму? Я адкрыю вам таямніцу, што я записываю гэтыя ролікі крыху загадзя. Вядома. Таму у мяне цяпер серада, заўтра чацвер, дзень волі, 25-го, і ролік выйдзе, ў прынцыпе, у пятніцу. Таму вельмі дзіўна записываць пра дзень волі, таму што вельмі хацела запісаць ўсё ж такі, дарэчы, віншую з днём волі. Наступіўшым, ці што, таму што неясна, так? Добра, надыходзячы цяпер для мяне ён. Вы ведаеце, са святам, карацей. Вельмі дзіўна запісваць пра гэта свята, калі яно яшчэ не адбывалася, і я не магу прадбачыць, што менавіта будзе, што было, так? Вы глядзіце, я спадзяюся, дарэчы, што вы глядзіце у пятніцу з хаты, у бяспецы, здаровымі, цэлымі, што нічога не здарылася з падпісантамі і падпісанткамі. Што усе вярнуліся дадому, калі выходзілі 25-го, і усе здаровыя, і усе, ва ўсіх справы нармальна. Таму што ведаеце, што і прабачце, мяне можа быць за адносны песімізм. Гэта не зусім песімізм, гэта хутчэй, ведаеце, што асцярожнасць. Я апошнімі тыднямі не спадзяюся на такія вялікія змены раптоўныя, хуткія, так? Я проста спадзяюся, я стрымліваюся і спадзяюся, што нічога не зменіцца ў горшы бок. Што ўсе будуць у бяспецы, што ні з кім нічога не здарыцца. Вось я бачу галасаванне, вельмі радая гэтаму галасаванню, я ведаю, што ад некаторых мне прыляціць зараз, што ім не падабаецца, што гэта мера недастатковая і гэтак далей. Я згодная, што галасаванне само адно, так? Я разумею, што гэтага вельмі недастаткова, але мне здаецца, што цяпер любы крок наперад, гэта крок наперад. І я думаю, што мы ўсе адчулі в любым выпадку, што на гэты момант 720 000 подпісаў, так? Это вельмі шмат людзей, гэта дастаткова, каб правесці рэферэндум, калі б у Беларусі была, не ведаю, некая легальная сістэма дзеючая. Вось, карацей, я думаю, і я спадзяюся, асабліва як грамадзянка еўразвязу, што у нас гэта убачаць і пачуюць. Таму што я таксама стамляюся, я таксама пішу дзяржаве, так, уладам. І я спадзяюся, што ў нас нешта зробяць, крыху салідненькае. Таму што, вы ж ведаеце, вельмі добра хваляванне, але яшчэ лепей дапамога, калі ёсць, так? Добра, цяпер пра дзень волі я скажу, што ў мяне сёння настрой вельмі патрыятычны, я скажу беларуска-патрыятычны, таму што я не беларуска, і гэта можа давесці да падмены паняткаў, не ведаю. Вось, у мяне вельмі патрыятычны беларускі настрой, таму што я была на абароне магістарскай дысертацыі сваёй студэнткі беларускай мовы. У нас курсы беларускай мовы для, ведаеце, для славістаў і славян з розных краін, якія ўжо валодаюць адной-дзвюма славянскімі мовамі і цяпер вывучаюць беларускую мову. Мы пачалі гэтыя курсы з калегам Давідам з універсітэта Берклі.
мы пачалі напрыканцы жніўня. І курсы дагэтуль ідуць. Мы выкарыстоўваем розныя матэрыялы, яны вельмі актыўныя. Вось, і гэтая маладая спецыялістка, наша Дар'я, прывітанне, Дар'я, сёння абараніла цудоўную дысертацыю пра асобу Кастуся Каліноўскага. Вось, і гэта асоба, якая пра гэта акурат размаўлялі падчас гэтай абароны. Асоба, якая была звязаная з незалежнасцю Беларусі і асабліва з незалежнасцю ад расійскай імперыі. Так? Але цяпер значная асоба і на гэтае свята, на дзень волі, хаця ён раней так жыў і памёр. Мы ўсе ведаем Кастуся Каліноўскага, мы ўсе ведаем, што 2 гады таму яго парэшткі знайшлі, яго цела перапахавалі, афіцыйна дзяржаўнае пахаванне было, там удзельнічала і афіцыйная Беларусь. І гэта асоба, якая аб'ядноўвае людзей вельмі розных поглядаў і перакананняў і з вельмі рознымі марамі і візіямі пра будучыню новай Беларусі. Нават старой Беларусі, можа быць, таму што там былі прадстаўнікі ўсё ж такі. Хаця я ведаю, што некаторыя сышлі, таму што я іх ведаю асабіста. Прывітанне, ты ведаеш, хто такі. Я, дарэчы, была у 2019 у Вільні, таму што, ведаеце, 2019 год яшчэ нармальна было ўсё больш-менш, не было вірусаў ніякіх, і быў кангрэс, так, вялікі кангрэс беларусістаў, даследчыкаў Беларусі, міжнародны кангрэс. І я там была, выступала, сустракалася з калегамі і, дарэчы, я пабачыла месца, дзе знайшлі Кастуся Каліноўскага. Дзякуй зноўку гэтаму былому працаўніку міністэрства. Карацей, гэта, я скажу вам так, я адчувала, што штосьці пачынаецца, штосьці надыходзіць, можа быць, вы скажаце, канешне, Ангела адчувала, таму што цяпер усё ясна, мы глядзім назад, так, і ўсё бачнае. Глядзі, якая разумная знайшлася, але я сапраўды, калі знаходзілася ў гэтай Вільні, і такая атмасфера, што знайшлі Кастуся Каліноўскага, яшчэ ішла гэтая кампанія Бельсата беларускамоўная, калі памятаеце. Таму што збіраліся улады перапісаць, хто размаўляе па-беларуску, хто не размаўляе, трэба было пазначыць, што я, мая родная мова беларуская. Калі памятаеце, гэтая статыстыка, насельніцтва і так далей. Уся Вільня размаўляла па-беларуску. Памятаю яшчэ добры знаёмы які з Беларусі. Не зусім, ён ведае, хто такі, прывітанне. Таксама паказваў самыя беларускія мясціны Вільні. І калі коратка, адчувалася нейкая магічная, вельмі беларуская атмасфера. Я памятаю такую атмасферу, ведаеце, калі я была ў Варшаве пасля таго, як мне далі прэмію «Беларусь у фокусе». Гэта было пасля выбараў 10-го года, што, праўда, семінары і ўзнагароджанні былі ўжо ў 12-м. І там адчувалася гэтая беларускасць, сапраўды, у такія моманты менавіта можна нават не разумець, гэта адчуць, гэта адчуванне, гэта ашчушчэнне, як вы кажаце, можна менавіта бачыць сваімі вачыма тое, што Беларусь вельмі актыўна развіваецца, вельмі актыўна змагаецца, нават у перыяды, калі гэта не відавочна, гэта не на відавоку. Цяпер на відавоку, канешне, а раней было такое, што я ведала, што надыходзіць нешта гістарычна значнае, але я не магла сказаць менавіта што. Тым больш, што я не вельмі спірытуальны чалавек, я не вельмі духоўная.
Але тое, што знайшлі Каліноўскага, што пахавалі годна і так далей, я ведала, што гэта паўплыве, ну гэта паўплывала на мяне, нават не беларуску. І гэта паўплыве на беларусаў і беларусак яшчэ болей, так. Ось, таму неяк так. Наконт Дня волі, памятаю першы раз, калі я святкавала, гэта было ў Варшаве. На жаль, я заўсёды святкавала за мяжой. Я далучалася да прабегаў, дарэчы, за ДНР. Вось, прывітанне волі. Якая? Ну, Вольга, сяброўка, ну, дзень волі, таксама яе дзень, так? Прывітанне. Яна ў Бразіліі глядзіць і арганізоўвае гэтыя забегі. І я далучаюся, я тоўстая дупа, я не вельмі бегаю, але ў гэты дзень, ну, або каля гэтага дня я бегаю, таму што я святкую. Я не люблю мітынгі, я прызнаюся, так, што мне страшна, як інтраверт, мне страшна, калі вельмі шмат людзей разам. Ну, таму што не ведаю, чаго я баюся, але сорамна, неёмка, страшна, але на дзень волі ў Варшаве, вядома, калі я там вучылася, жыла, я хадзіла з задавальненнем, часам чытала вершы, часам хадзіла ў маршах таксама. Мне падарылі вось гэта вось. Я думаю, што многія памятаюць вось такую штуковінку. Ну, таму я думаю, што гэта проста, ну, калі бачна, так, як святкуюць нават у Варшаве якой, нават у нас збіраюцца. Я яшчэ не ведаю, паспеюць, не паспею я заўтра далучыцца да акцыі, але ў нашай маладзі будзе акцыя такая салідарнасці і святкавання. Вось, а пакуль што ў мяне маленечкі пікецік, вось такім сябрам, прывітанне Аксане, якая падарыла, дзякуй вялікі. Ён са станцыі метро Пушкінская, калі я добра памятаю, згадваю, іх прадавалі, ну, вось такіх мядзведзікаў. І ён проста вельмі мілы і вельмі нацыянальна арыентаваны. Таму я яго трымаю побач заўсёды. І што я магу сказаць? Што я магу сказаць? Гэта вельмі значны дзень. Мы павінны памятаць не толькі Кастуся Каліноўскага, мы павінны памятаць тыя падзеі і тых людзей, якія давялі менавіта да заснавання першай беларускай дзяржавы у 18-м годзе мінулага стагоддзя. Бо гэта сапраўды, ну, няхай краіна не вельмі дзейная была, ну, у сэнсе, што яна не абсалютна 100% незалежная, не магла дзейнічаць. Але гэта была беларуская краіна, гэта была беларуская дзяржава, першая спроба. Там беларусы ўжо сказалі, ну, глядзіце, эй, мы тут, мы будзем змагацца, мы застанемся, і сапраўды засталіся. Мы, канешне, пацвердзілі тое, за што змагаўся Каліноўскі. Ну, я кажу, мы, прабачце, ну, гэта проста, я так шмат гадоў тут сяджу, што я адчуваю сябе часткай беларускіх працэсаў, прабачце, калі вы гэта не так бачыце. Я, вядома, ведаю, што мая роля гэта проста падтрымліваць. Я ведаю, што я не беларуска, я не змагла галасаваць, я не змагла шмат чаго, але тое, што я магу, я раблю і нават болей. Я часам застаюся без сіл і стараюся рабіць як мага больш. Мы павінны гэта памятаць, мы павінны памятаць яшчэ нашаніўцаў, вядома, якія вельмі папулярызавалі беларускае слова і беларускую ідэю. Мы павінны памятаць тыя асяроддзі, якія ахоўвалі беларускую мову, беларускую культуру, беларускую нацыянальную ідэнтычнасць, зрэшце. І мы павінны святкаваць дзеля іх, кожны як можа, кожная як можа, не абавязкова ўсім выйсці. Ну, я не ведаю, што вы зрабілі. Гэта выйдзе ў пятніцу, я не ведаю. Але дома, ну, я думаю, што варта
памятаць дзень волі і варта цаніць усіх гэтых дзеячоў, усе гэтыя падзеі, усе кнігі, якія працягвалі беларускую ідэю. Беларускі рэнесанс таксама у 80-х. Тых людзей, якія ахоўвалі нашу мову, нашу сімволіку у 90-х, пра якіх часам мы цяпер забываем, тому што цяпер новая хваля, скажам так, беларускасці, беларушчыны нават. І мы можам думаць, што не маем шмат супольнага з людзьмі, якія змагаліся ў нулявыя гады, так, за 90-е там. Але гэта наш фундамент, так, гэта нашы людзі таксама. Мы ўсе разам, я не хачу, каб мы падзяліліся. Вось гэта я скажу вельмі шчыра, таму што мне вельмі шкада бачыць, проста неймаверна шкада, бачыць, як людзі зварацца, якія павінны стаяць разам, якія павінны стаяць побач. Я не хачу, каб гэтая прапаганда дзейнічала, што тыпу хтосьці там агент тых ці другіх, ці Еўропы, ці Масквы, ці там Кітая. Я хачу, каб беларусы трымаліся разам. Я хачу трымацца разам з беларусамі, калі вы мне дазволіце. Вось. Таму спадзяюся, што з днём волі ўсё атрымалася як найлепш, і што хутка мы убачым вынікі працы не толькі Святланы Ціханаўскай, не толькі Паўла Латушкі, а таксама іншых людзей, Владзіміра Нятляева, Паўла Северынца, Максіма Богдановича, Кастуся Каліноўскага. Ну што вы хочаце? Францішка Скарыны. Гэта яго праца, ён апублікаваў Біблію на старой беларускай мове. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб мы зараз трымаліся разам і нарэшце маглі расці і працягваць сваё развіццё супольна. Я таксама вельмі стараюся, і таго ж самага я вам і зычу. Таму не забывайце падпісацца, калі яшчэ не з намі, паставіць падабайку, можа пакінуць каментар, што вы рабілі дзень волі, калі ўжо прайшоў, так, это учора было. І вось, віншую зноўку са святам. Святкуйце свядома, змагарска, трымайцеся, будзьце шчаслівымі і, канешне, асцярожнічайце.